26 червня у 13:00 брэскі альпіністы Марчук Мікіта, Андрэй Урыгора, таксама панова Алена з Іркуцка. Пад кіраўніцтвам старшыні брэскага абласнога грамадскага аб'яднання альпінізма і скалалажання вяршыня здзейснілі першапраход на пік Свярдлоўск. Вышыня 2693 метры. Па новым маршруце новая лінія названа «Тысячагоддзі горада Брэста». Арыенціровачная катэгорыя складанасці маршрута ацэньваецца ў 3Б.